У 1995 год, калі адзін з самых вядомых на сённяшні момант кітайскіх мастакоў Ай Вэйвэй узяў старажытную набытую вазу дынастыі Хань, гэта значыць узростам яна каля 2000 год ці трошку больш, і раскалаціў яе. Прытым ён фатаграфаваў увесь працэс ад моманту утрымання вазы ў руках да моманту яе аскепкаў, рассыпаных па зямлі. Пасля, праз гады, ён таксама фарбаваў старажытны керамічны посуд. Пакрываючы іх плотным коракам яркай аўтамабільнай фарбы, ён цалкам знішчаў высакародны вобраз старажытнай тэракоты. Візуальна пераўтвараў іх у нешта нязграбнае і быццам бы пластыкавае. Зразумела, што гэтыя творы былі прысвечаны разважанню аб прыродзе старажытнай кітайскай гісторыі, аб стаўленні адпаведна кітайскага грамадства да ўласнай гісторыі.